Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Вітаю всіх наших телеглядачоў, таксама цябе, Сержук. Раскажы, калі ласка, пра што сёння пойдзе размова, што чакаць ад сённяшняга эфіра? Ну, адразу все не раскажу, да, не распавяду, таму што сёння вечар у нас, як заўжды, святочны, і сёння мы будзем віншаваць з юбілеем вельмі вядомага чалавека. Але гэта потым, вы даведаецеся, хто. Спачатку, я думаю, мы ўсё ж такі пачнем з навін. Ну, давай паспрабуем. Ты рыхтаваўся сёння адказна, доўга таму. Сержук, я ведаю, што ты карыстаешся інтэрнэтам, гэта так? І у цябе нават ёсць... Часам бывае. Ёсць старонка ў кантакце. І на Фейсбуку, я табе больш скажу. Які пароль усталяваны у цябе? Ну, я вось зараз і распавёў. Тады паслухай, калі ласка, з наступнага спісу, калі даведаешся які-небудзь можа, там і мой будзе. Да, тэрмінова мяняй. У штогадовым рэйтынгу самых папулярных пароляў у гэты раз лідзіруюць Welcome, у перакладзе з англійскай мовы запрашаем, потым лічбы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, на трэцім месцы само слово пароль, ну, так і пішуць, пароль. Разумнікі такія, да? І адным з самых распаўсюджаных пароляў сталі «Зорныя войны». Просто Star Wars у одно слово. Ну что, у тебе з'явилася подстава для... Не, такого няма. Не? Ну, тады слухай наступную навіну. Як паведамляе Белта, у бліжэйшы час Віцебск пазмагаецца з Брэстам за рэалізацыю праекта экалагічна прывабнага горада. Сімбія-Сіці – гэта разумны, экалагічны, зручны для жыцця горад. Гэта прадугледжвае стварэнне паркавых зон, веладарожак, перахопліваючых стаянак, забеспячэнне мабільнасці людзей з абмежаванымі магчымасцямі, мам з каляскамі. Я не ведаю, што трэба зрабіць, каб перамагчы ў гэтым конкурсе, але мне вельмі б хацелася, каб гэта быў Віцебск. Ну, гэта абавязкова і зразумела, але гараджане неяк могуць паўдзельнічаць і паўплываць на гэта? Усё, што патрэбна было зрабіць, ужо зроблена, заяўка адпраўлена, і ад нас больш нічога не залежыць. Вось так можна, да? Можна і так. Так і хадзі. Ужо паслязаўтра ў Віцебску адкрыецца штогадовы абласны турнір па спартыўных бальных танцах «Віцебская сніжынка». На дадзены момант ужо заяўлены удзельнікі з 20 краін. Адной з асаблівасцяў гэтага года будзе музычнае суправаджэнне. Упершыню гэта будзе батл двух дыджэяў. Ледзь не сказал джедаяў. Джедаяў. Яны спецыяльна прыедуць са Швецыі і Эстоніі, а наш тэлеканал запіша канцэрт, і ўжо хутка вы пабачыце яго ў праграме перадач нашага тэлеканала. Ну, а ў інтэрнэце набірае папулярнасць відэа звычайнай прагулкі мужчыны з Омска і яго хатняга гадаванца. У апісанні да відэа аўтар удакладняе, што гусь, памянушцы хлопчык і яго гаспадар былы супрацоўнік міліцыі, жывуць разам ужо больш за 5 гадоў. На кадрах відаць, як па двары дома ідзе мужчына, наперадзе яго важна крочыць сапраўдны гусь. Жывёла, прайшоўшыся па дарозе, заварочвае да пад'езда, дзе, мабыць, і жыве. І ўсё, гусь нагуляўся. Зараз яму дзверы адкрыць, каментуе скрозь смех аўтар гэтага відэа. Ну, а зараз, я думаю, мы ўсё ж такі паглядзім афішу. Можа, і ў нас дзе-небудзь прадугледжана таксама выгул... Выгул сабе ў свеце, так? Тушак. Да, калі ласка, даведваемся пра мерапрыемствы, якія адбудуцца ў нашым горадзе. Витебский областной краеведческий музей представляет авторскую выставку Андрея и Марины Веренич «1+1». Художники представят два абстрактных проекта «Яркий In Color» и почти полностью лишенный цвета «Great Meditation», представляющий собой ритуал медитации от созерцания искусственной технической среды. Начало в 10:00. Витебский художественный музей представляет выставку авторской военно-исторической миниатюры «Стойкий оловянный солдатик в рождественскую ночь». Посетители ожидают встречи с романтикой военного прошлого, отраженной в миниатюрах, созданных вручную, с опорой на исторические и этнографические данные при воспроизведении каждого мундира и с особым индивидуальным характером, переданным автором. Выставка работает с 10:00. Витебский центр современного искусства приглашает на выставку живописи Виктора Шелко «Вчера была среда». Причудливый и динамичный стиль художника отражает постоянное стремление к развитию таланта и поиски своей уникальной эстетики при создании собственного мира, волнующего зрителя до глубины души. Начало выставки в 10:00.
В музыкальной гостиной проходит первая в Беларуси художественно-образовательная выставка «Мир импрессионизма». Вниманию зрителей представлены копии работ великих художников конца XIX – начала XX веков – Ван Гога, Мане, Ренуара, Писарро, Сезанна и многих других, чей естественный стиль письма живо и непринужденно воплотил на полотнах мимолетные впечатления от окружающего мира. Выставка работает с 10:00. Белорусский государственный академический музыкальный театр представляет мюзикл «Голубая камея». Из секретного донесения императрица Екатерина узнает о некой княжне, объявившей себя наследницей российского престола. Чтобы выманить самозванку из безопасной Италии в Россию, императрица отправляет в Венецию известного обольстителя графа Орлова. В Италии графу открывается истина. Княжна стала жертвой интриг. Монастырская сирота, она лишь хочет доказать свое знатное происхождение, на которое указывает голубая камея с императорским вензелем, доставшаяся ей от неизвестных родителей. Начало в 19:00. Шановные сябры, ну, як мы и обещали, сегодня у нас в гостях знакамітая, таленавітая актрыса, вядучы майстар сцэны нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа Раіса Степановна Грыбович. Добрый вечер, Раиса Степановна. Добрый вечер. И мы одразу, як и казали, что у вас не так давно был юбилей, у нас двойчы выдатница. Так, все на пятерке. Так, все на пятерочке. Тому віншуем вас, конечно, с этим юбилеем. Ну и пропонуем, у вас уже нема выйсці, адзначыць і адсвяткаваць яшчэ раз свой юбилей. Гарбатай. Гарбатай, я водичкой тепленькой. И с нашими телегледачами, конечно. Вельми приемно, так. Раиса Степановна, давайте начнем с того, коли вы приехали в Витебск. Ой, с чего все начиналось? Мы не будем всю биографию так. Не, ну так уже не будем. Не. Ой, ну гэта таксама такая гісторыя, ведаеш, непростая. Бо приехала за кампанію, з актрисой яшчэ одной Светланай Жуковской. Вучыліся мы разам у Гародні. І яка ж мне пакідалі ў тэатры гродненскім працаваць, ну, як прафесійным, усё. Прайшла ўжо там адбор, і ўсё, заставацца можна было. Мешчанчук тады быў там дырэктарам, ён зараз узначальвае акадэмію мастацтва тэатральную, значыцца, вось. І я за кампанію прыехала сюды в Витебск, тады патрэбна была настачка. Ну, а я просто спяваю, по-беларуску размаўляю. І моя настаўніца, Петкевич Зоя Івановна, яна сказала, о, возьмите яшчэ одну дзяўчыну, яна вам спатрэбіцца. Тады быў Асвецінскі дырэктарам тэатра. Вось. І ён кажа, ну, нам настачка патрэбна. Не пашкадуеце, возьмите гэтую дзеўку. Будзе вам настачка. Ну, і так і атрымалася, не толькі настачка. Ну, я таксама у Несцерцы іграць пачала. Ну, іграла спачатку ў масоўцы, пасля запявала курачку, такая, ну, складаная там песня ёсць жаласлівая, а пасля іграла ўжо суддзіху, а зараз вот ужо шмат гадоў іграю маці. Вось яна тут, можа, і фотаздымак недзе ёсць. Вось тут, вот, калі ласка, там, так. Вот яшчэ такая была маладзенькая маці, зараз яшчэ маладзейшая стала. Вось, у Несцерцы. Ну і ўсё, ведаеш, што думала, ну, застануся на 2-3 гады, а затрымалася на 36. А якія ўражанні ўвогуле былі? Ну, вось вы прыехалі тады, ну, такі маленькі гарадочак, Гародні, гэта ж захад, да. Ну, уражанні, ведаеш, якія былі? Зараз табе скажу. Я гадавалася на Палессі, там же цёпла, там же, ведаеш, неяк так, ну, як бы юг, скажем так. А тут атрымалася, амаль што курорт? Курорт, сапраўды. А тут прыехалі, гэта была зіма такая, вот як зараз амаль. Снегу вот так вот было поўна. І маразы такія траскучыя, разумееш? У лютым мы прыехалі сюды ў тэатр. І ў гасцініцы спыніліся Віцебск, і нават там сярод ночы адчынілася в акно было, і мы прастудзіліся, прыйшлі паказвацца ў тэатр. Наеліся некага вазона, там некая жанчына нам кажа, вы пагрызіце, і будзе добра каланхоя, ці што там мы пагрызі. А яно яшчэ больш перасушыла горло, разумееш? Ну, неяк так паказаліся. Я памятаю, што калі як заспявала таксама ў тэатры, то дагэтуль тыя, хто працуюць уже шмат гадоў у тэатры, дагэтуль памятаюць, што як гэта было ярка, як гэта было гучна. Запомнілі, да? Запомнілі, канешне. Ну, гэта Віцебск. А калі вярнуцца крыху ў ваше дзяцінства, я ўжо ведаю гэтую гісторыю, да? Вы ж там выраслі на Ясельдзе, і вельмі цікавая гісторыя, як бацька вас вучыў касіць. Давайте крыху дзяцінства, а потым ужо у сучаснае, да. Ну, добра. Ну, гісторыя была такая, што ну, быў адзін толькі сын, ну, то есть мой адзіны брат, яго не стала.
И так стало шкода бацьку, что все, которые люди шли, знаешь, на сенокос идут, и с сынами, там, с некими там своими зятями, идут громадою так, разумеешь, вось. И шкода батька мой с той косой, одинокий такие, иди, значит, за ту речку косить. Я кажу, батька, возьми меня с собой. Ой, ты что, дурная, ты что, как девки там косили сено, гребсти будешь, коли подсушиться. Я кажу, не, ну возьми, я хочу поспробовать. От, причапілася. Ну, узяв мене, до речі, узяв. Каже, ну, у Купіну загониш косу, загнеш і пойдеш плачучи. Я кажу, ні, батька, не пойду. Ну, і справді, я там спробую косить нечто, раз у Купіну. Я витягну знову, раз, і вже сльози наворочуються. І авадні, знаєш, зранку добре косить, Ну, а коли ще роса і все, а потім авадні, і мухініки, і все, думаю, гоже, може, правда кинуть. Але ж, ну, вже гонор не дає, що як же це кину? Упартая Батька, а ж іди, ще. отсюля, ти, каб ти вже задурила голову, іди, каб я тебе не бачив. Але я упартая така, і починаю чути, як це він косить. А він косить, і я прислухаюсь там. Пяточка, носочек. І пасля, коли батька захворел, то прийшлося такі ділянки мені косити. Хлопці молоді у вёсці казали, Рая, давай ти граби у нас, там уже сено сухое, а ми давай покосим. Кажу, не, я люблю більше косити. І потім сама вже не рада була, що такі ділянки доводилося косити. Ну, вот дурная девка, на що ж на свою голову? А падчас косьбы спевали вас песни? Ой, і співала, і вірші нараджалися. Ну, може, не все, але вспомню такое. «Кладучися спаті, скажу свою маті, разбудишь ты мяне, покуль сонце устане, в сенокос пойду, я за Ясельду». До речі, Ясельда – гэта тая рэчка, на якой таксама гадавалася і недалёка, як кажуць, і ў тую школку хадзіла ў Мерчыцы Евгения Янішчыц, знакамітая паэтка. Канешне. Вот прыемна, што і вучыліся ў адных настаўнікаў. Канешне. І мой настаўнік і, дарэчы, класны кіраўнік Аркадій Миронович Грэчка казаў, што «Рая, трэба друкаваць вершы, трэба абавязкова, ты, відаць, будзеш такая знакамітая, як наша Евгения Янішчыц». Но друкаваліся вершы ў газетах, усё, але нешта пайшла, яшчэ некуды мяне завярнула, разумееш? А за гэтыя гады вось ужо колькі 30 год 34 будзе ў наступным месяцы. 34 гады Так, працы ў 34. нашым тэатры. І жыву ў гэтым горадзе, бачу. Думала, на 2-3 гады не затрымаюся І вось доўга, за гэтыя 2-3 які гады крайні засталіся, і за гэтыя гады не было жадання вось змяніць тэатр кудысьці в сталіцу? Вы ж вучыліся ў Маскве на курсе Елены Быстрыцкай. Так. І магчымасці былі, не толькі жаданне было, і магчымасці былі, таму што адчыняліся новыя студыі, і шмат нашых сакурснікаў, яны засталіся ў Маскве і працуюць у Маскве. Напрыклад, Блок Мірымская, Ольга, яна ўжо народная артыстка тэатра Табакова, разумееце, і шмат яшчэ сакурснікаў, і ў тэатры Савецкай арміі там працуюць, і у Марка Разоўскага там нашы сакурснікі працавалі, на жаль, некаторых ужо няма. Вось. Но ведаеш што, тут дзеці, тут трэба кватэру атрымліваць, тут яшчэ шмат чаго такога, і неяк так усё хочацца, як быццам бы пабегчы куды, але нешта цябе прыцягвае, а нешта тут ужо карані нейкія свае такія, разумееш, і да гораду ўжо як бы прывык, і сяброў шмат, ведаеш, а сябры – это аснова, таму што калі бывае кепска ці што, то яны цябе падтрымліваюць. Ну а дзеці ж ваши не пайшлі таким, ну, Алеся спявае. Як бы не пайшлі, і той же час, разумееш, Алеся вучыцца в Акадэміі мастацтваў на рэжысура эстрады. Ужо 5-й курс, разумееш? І мы з ёй разам працуем у тэатры студыі аўтарскай песні. Мы да вас, дарэчы, прыходзілі сюды. Так, конечно. І Віцебскі лістапад, гэта ўсё ваше. Так, Віцебскі лістапад. Я ўжо 5-6 год там працую, а яна 8 гадоў узначальвае вось тэатр студыі. Ну як, а калі вось ваша праца з Алесей у студыі аўтарскай песні, у тэатры аўтарскай песні, да? Так. Хто галоўны ў вашым дуэце? Вы ці яна? Ну, канешне, яна. Ну, як же, я ў тэатры галоўная. Яна баялася, я ўжо казала, што яна баялася, як гэта адбудзецца, але я ведаю, што як бы падказваю ціхенька, збоку. Ну, а галоўная яна, вядома, яна ж кіраўнік. Разумееш? А вось у вас у дзяцінстве, Так. ну, вы у дзяцінстве папрасілі вашага бацьку навучыць вас касіць. А вашы дзеці аб чым прасілі вас навучыць іх?
Ой, во, складанае пытанне. Нешта, ведаеш, апошнім часам атрымліваецца так, што мы ў дзяцей вучымся. Яны нас чамусьці ўсё вучаць. Ну, гэта таксама добра. Як бы яны, здаецца, такія нейкія самастойныя адразу. У кожнага свой светапогляд. І мяне нейкія такія былі адносіны і да дзяцей, што яны павінны быць сябрамі. І што у кожнага павінна, як кажуць, быць сваё асабістае некае, ну, як кажуць, і некі характар, і сваё па розных пытаннях, ну, як кажуць, меркаванне нейкае, да, свой погляд. Але пасля пашкадавала пра ўсё гэта, што думаю, ой, трэба было, можа быць, больш такой жорсткай, можа, больш патрабавальнай. Разумееце, таму што, як кажуць, зашмат волі. Сваіх поглядаў, да? Вось мы адразу можам паказаць. Ага, Лесечка, вы за Лесечкай, да. Старшенькая. Старшенькая. Гэта, разумееш, гэта было на фестывалі «Славянскі базар», і тады я працавала з ганчарамі. Праводзіла пляцоўкі з ганчарамі. Ой, боже мой, як зараз успамінаю, з кім толькі это я дзе не працавала, як кажуць. І на Славянскім базары, і з ганчарамі, і з кавалямі, дарэчы, вось тут вот ёсць фотаздымкі, дзе і ў Кіеве, і ў Піцеры, і тут, як кажуць, былі такія цікавыя праекты. Ну, калі можна пра гэта, калі я адказала на пытанне, ці не зусім? Не, канешне, адказалі. Мне ўжо больш цікавіць тое, які вы майстар на ўсе рукі, і ганчар, і... Ну, можа, не зусім я ганчар, я, ведаеш, была... Нічого, што я на ты, мы як бы ўжо з вами знаёмыя. Ужо можна. Я ж маладзейшая за вас, я думаю, што мне можна. Канешне. Ну, я проста, ведаеце, былі такія моманты, калі, і яны, дарэчы, і зараз нейкія такія цікавыя набліжаюцца. Калі не было працы ў тэатры, то можна ж было згінуць. Калі ты чалавек творчы, проста сядзець, гэта немагчыма. От у другіх, да, прафесіях, от каб толькі не рабіць, а грошы каб плацілі. А у нас так не бывае. У нас трэба дайце ролю, што трэба заўсёды быць у працы, заўсёды хочацца нейкі яшчэ прыступачак узяць, яшчэ нешта новае ў самім сабе адкрыць. Разумееш, як творца, як, ну, чалавек, які, ну, шмат гадоў паклаў на тэатр. А шмат, дарэчы, у тэатры спрэчак такіх, там, Так, баі за ролі. Дайце мне ролі. Ты глядзі, яны правакатары нейкія. Ну, цікава ж, канешне. Ну, ведаеш, ну, канешне ж, кожны акцёр хоча праяўляцца, і кожны лічыць, што ён толькі адзін, і што ён самы таленавіты. І у нас сапраўды шмат таленавітых акцёраў. Вось. Але, разумееш, вот я не дагаварыла пра тое, што калі ты не заняты, і быў перыяд, калі я, ну, неяк так і з мужам рассталася са сваім, і было вельмі складана гэта ўсё перажыць, таму што круціла, цябе некуды нясло, і, разумееш, і такі характар яшчэ, і такі своенравны, і гэтак далей, тэмперамент, некуды трэба было гэта ўсё прыляпіць. І тут раптам такі праект прапанавала мне, дарэчы, Краснабаева Эмма. Яна працавала ў фірме «Ост», і там выдаваўся журнал, міжнародны журнал «Мір метала». Я яго, дарэчы, сюды, здаецца, не прынесла, бо ён вельмі цяжкі. Але там шмат чаго, і мае фотаздымкі, дарэчы, ёсць, і вось гэтыя праекты, ужо, бачыце, спачатку з ганчарамі, а потым з кавалямі, і я так да іх прычапілася, так прыляпілася. Гэта была такая аддушына, таму што можна было і ў Кіев паехаць. Дык вы яшчэ і... Як каваль? Мяне прынялі ў пачэсныя кавалі. Да, мяне прынялі ў пачэсныя кавалі. Што вы? Я ўжо такая, ох, жанчына знакамітая. Там я ўжо даўно народная каваліха. А дома ёсць у вас вырабы свае? Ёсць. Вот хотела кветочку неміручую прынесці. У нас вось Іван толькі спрабаваў з цеста. Падарылі мне. Кавалі, дарэчы, з Вільнюса. Там такі, ой, гэта таксама цікавая гісторыя. Тут можна расказаць без конца, але галоўнае, што гэта цэлы пласт майго жыцця. Гэта такія цікавыя людзі. Гэта, ведаеш, прафесура, там прафесар Баньковскі, які з-за Львова, які ў Амерыцы там выкладае, майстар-клас дае. Гэта шмат і Галкін, там з Піцера, яны ўсе знакамітыя такія прафесары, але калі бяруць кавалак металу і вырабляюць такое, што думаю, господі, якія таленавітыя людзі. Разумееш, і да гэтага дакрануцца, і з гэтымі людзьмі проста, як кажуць, сустракацца, размаўляць, глядзець на іх, як яны працуюць, гэта задавальненне вялікае. Сяброўства ўжо такое закаванае. Ой, канешне, закаванае. І, ну,
калі гэта у нас час дазваляе, магу расказаць яшчэ одну такую Ну, конечно, гісторыю. час у нас ёсць. Значыцца, ну, было так, што таксама славянскі базар тут, і была вельмі цікавы праект быў, нават начная феерыя такая кавальская. Это зноў такі вот фірма «Ост» і міжнародны журнал «Мір метала», і Эма Краснабаева, она гэта ўсё ўзначальвала, і яна натхняльнік гэтых усіх праектаў была. Вось. І тут кавалі з Вільнюса, таксама кавалі, нешта кавалі, і потым нейкая гулянка была. І, я кажу, ён такі скаваў, ну, куфэрак, і гэты куфэрак – гэта шашлычніца, разумееш? І пасля ночы, канешне же, хацелася і шашлычкоў там паесці, і ўсё такое. Ну, і паспяваць песень. І мы тут пачалі скакаць, і ў яго так на руцэ такі фотоапарат вялізны. Я думаю, гэтым фотоапаратам можна ж неяк так і ўехаць, як кажуць. І мне трапіў у нос, і я, значыцца, кроў пацякла, кажу, все, забілі народна любімую артыстку. Кажу, господи, забілі, разумееш? І ён спалохаўся. Я зараз, і нясе крыж такі каваны. Я говорю, на мою магілку ці што? Разумееш? Пасля, не, я зараз птушку нясе каваную. Я кажу, гэта птушка шчасця заўтрашняга дня, добра. І, значит, все гэта збіраю. Пасля яму кажуць, не, слухай, калі каваль пакрыўдзіў жанчыну, ён павінен аддаць самае дарагое. Я кажу, господи, што ж такое самае дарагое? И он несе молот свой, который уже изолентой там скрученный, все. Я говорю, ну на что мне, хіба на даче, може, кажу, який гвоздь прибить, чи що? Ну ти ж гэта будеш вироби такі цудовні робити. На що мені той молот, розумієш? І пасля було цікаво, коли вже ночью йшла делегація, і, значиться, один з крижом, другий з молотом, той птушку несе. І, значить, серед ночі, і міліція нас так супроводжає, кажуть, тому що думають, ну хто це за люди такі дивні? Ось, і став мені кровний брат. Разумеешь, это з Вільнюса, такий Павел Ашкілович. На другий год приїжджає, каже, Рая, я готов на тебе жениться. Я кажу, ні, ну вже, ведеш, будеш брат, это я не переходжу. Наступним разом. Другі відносини. І згубиш, як кажуть, і сябра, і мужчину не набудеш. Ну, на що ж мені таке, розумієш? Ну, вось мы даведаліся про тое, што вы не толькі актрыса і спявачка, але яшчэ і ганчар, і каваль. І паэтка. І паэтка. Патлумачце, калі ласка, вось да паэткі мы яшчэ вернемся. І настаўніцай была, дарэчы. Гэта пасля сюжэта. Гэта мы яшчэ пагаварым. Не хопіць часу, каб пагаварыць. Ці ёсць нейкая справа, ці нейкае мастацтва, якому б хацелася навучыцца? Яшчэ не вучыліся, але хацелось бы асвоіць. Я спрабавала, ведаеш, я малявала ў дзяцінстве, і, дарэчы, як бы і не кепска. І думаю, пайду на пенсію, на адпачынак, пачну маляваць, пісаць п'есы, таму што я пачынала, і нешта ёсць нейкія там напрацоўкі. І думаю, все, часу няма. А вось зараз будзе гэты час вольны, і я пачну, я знайду чым займацца. Вось. Ну, можа, крэсцікам вышываць, разумееш, но не хапае мне цярпення на гэта. Вось. Не з вашим темпераментом. Молотом, да? Крестики. Ангельскую мову хочу вучыць, але хаця кажуць, зараз кітайскую трэба. Іван, правда? Навучыце мяне? Могу паспрабаваць. І гіспанскую. А кітайскую хто? Паспрабаваць можна. Не. Здаёмся. Ну вось, так што, ну, планаў шмат, і думаю, господи, каб хапіла на гэта ўсё. Ну, я думаю, што ўсё толькі пачынаецца. Все толькі пачынаецца. Ну, канешне, мара ёсць, каб у тэатры давалі ролі, каб нейкі знайшоўся рэжысёр, каму і патрэбен быў гэты тэмперамент, і гэтыя ўсе забамбакі. Гэта ўсё будзе, мы звернемся сёння да рэжысёра ў прамым эфіры. Добра. А зараз давайте крыху таксама паглядзім на вас і яшчэ на тэлеэкране разам з вами. Вы нешта падабралі там. Канешне, таму вся ўвага на экран. Так, цікава. Для бабья, кто прав, кто счастлив здесь, друзья. Сегодня ты, а завтра я. Так бросьте же борьбу, ловите миг удачи. Пусть неудачник плачет, пусть неудачник плачет, кляня свою.
як сказала сама Раїса Степановна під час прогляду, яка пригажуня. Да. Я кажу, пригажость якая. Да, яка пригажусь. Было ж, якби це був вчора. Да нас же долучыўся яшчэ госць і ваш калега, гэта Юрый Геннадьевич Івановскі, літаратурны рэдактар тэатра нашага імя Якуба Коласа. Юрий Геннадьевич, добрый вечер. Добрый вечер. Ну і адразу пытанне такое да вас, калі ўжо нас вечар прысвечаны Раісе Степановне. Вы памятаеце сваю першую сустрэчу з ёй? От цікава мне Ну, нават. гэта, дакладна дзень, может быть, не вспомню месяц, але памятаю, ноччу. але год мне. Ну, вядома. Ужо добра. Гэта быў, я думаю, 83-й год. 80. Ну, я там Не так давно. зусім маладым юнаком, просто год працаваў у розных тэхнічных цехах тэатра. Вось, і, ну, канешне, ведаў, бачыў усіх знакамітых артыстаў, ну, і маладых артыстаў. Вось, і на той час мы, ну, крыху і, так сказать, і гутарылі, ну, можа быць, не так блізка мы так былі знаёмы, але ж бачыліся кожны дзень, вось, і на выездных спектаклях, і на спектаклях на стацыянары, бачыў Раісу Степановну ў спектаклях. А цікава, у якім от у першому бачу. От мне нават цікава, правда? Я думаю, што гэта быў хутчэй за ўсё выездны Клеменс, спектакль. Быў «Вясёлы дзянёк». А, вясёлый дзянёк, так, да. так. Ты іграла да выдзеху, да? Ой, Да. господи. Но я думаю, што столькі аб'ездзіў спектаклі, столькі і вясковых клубаў, і дамоў культуры, і ў розных гарадах, і на гастролях, канешне, і ў Мінску, і ў іншых гарадах, канешне, карыстаўся папулярнасцю. Вось. Ну, канешне, была Лайма у Клеменсе, вот таксама адна з Ой, першых это работ. цудоўная была праца, Да. так. Конечно. Маслюк, яшчэ Валерый Маслюк пераб'ю, паставіў. І сапраўды, это цікавейшы быў рэжысёр, вельмі. І цікавая там атмасфера была. Там масоўка была галоўная. Разумееце, это як і у Эрына пасля у рэвізоры, так там таксама масоўка, гэта была галоўная. У масоўцы народныя артысты, разумееце, тады яшчэ і Дубаў, тады яшчэ і Канапелечка, тады ну шмат хто працаваў у Клеменсе. Ну і, конечно ж, можна ўспомніць таксама спектакль выязны, але ішоў ён на базе «Верніце бабулю», дзе Раіса Степановна працавала разам з народнай артысткай Беларусі Зінаідай Канапелькай. Ну вось і тую ролю, якая, можна сказаць, яна атрымала ў спадчыну ад Зінаіды Ігнатаўны, гэта, конечно, Мальвіна у Несцерцы. Не адразу. Трэба было да гэтага дайсці. Хаця некалькі год, не адзін год марыла, наколькі я ведаю, Раіса, аб гэтай ролі, але вось надышоў час, калі вот яна выйшла. Юрий Геннадьевич, ну, калі вось так, якімі трыма такімі словамі, характарыстыкамі можаце про Раису Степановну Трыма сказать? толькі? Можно более. Можно не только трыма. Такие основные. Мама дорогая, цікава нам. Ну, я думаю, что, по-першае... Як не слухайце, вы ж сказали, каб сказаў? Па-першае, канешне, ну, гэта ўжо як вынік. Яна запатрабавана гледачу. Я думаю, што пры ўсім тым, што наш тэатр любіць глядач, ходзіць глядач, але, можа быць, у тройку, пяцёрку тых артыстаў уваходзіць. Думаю, што ў тройку? Да. А можа, і ў адзінку? Да. На спектаклі з удзелам якой глядач пытаецца білет. І я думаю, што тут і кіраўніцтва тэатра павінны прыслухацца да таго, каб ўсё-такі і ў бліжэйшы час і рэпертуар рабіць менавіта і ў разліку, у тым ліку і на Раісу Степановну, конечно ж. Ой, дзякуй за добрае слово. Ой, прыемна пачуць. Ну, канешне, потым другая якасць гэта яна нечаканая, да? То есть непрадказальная нават, я б сказаў. То есть У становчым сэнсе. да, установчым. Я зараз маю... Якім гэта сэнсе не перш за ўсё, да, творчае аблічча, вот актрыса. Канешне, таму што бывае, ну, не чакаеш. Вот я, скажем так, і у тым жа ліфце, і ў тым жа спектаклі той былі яе дэман, і ў Так, тым была жа... роля вельмі такая драматычная, цікавая была роля. І ў Бернардзе Альбе, ну, наогул гэта для мяне было такое ўзрушэнне, калі вот я бачу на адным з прэм'ерных спектакляў
вот Распану гэтай ролі, гэта, так сказать, такі Мефістофель у спадніцы, я б так вызначыў вот, І такая можа быць. гэтую ролю. Вот як быццам маці розных матульна сыграла, але гэта вельмі розныя ролі. І Мальвіна, Бернарда, маці Дімона ў ліфце, гэта абсалютна розныя персонажы. Дарэчы, калі можна, пра маці Дімона ў ліфце, вось гэты дыплом Давайте я покажу. я атрымала, якраз вот гэта быў міжнародны фестываль «Славянскі вянец» і міжнароднае журы. Вот такі дыплом прыдумалі даць артыстцы за выкананне ролі маці вот у ліфце якраз. А там якраз былі балгарскія рэжысёры, якія ўбачылі актрысу і прапанавалі паставіць спектакль «Дом Бернарды Альбы». То есть вот бачыце, які пяцелька кручочак, і як трэба выязджаць гэтым артыстам, каб нехта іх яшчэ збоку паглядзеў, не толькі ў сябе дома. І каб нейкія рэжысёры, кінарэжысёры ўбачылі, говорили, ой, давайте здымаць, давайте крупным А у вас же планам. кіноролі ёсць? Ну, ёсць, ну, такія невялічкія, ну, але ў знакавых рэжысёраў, між іншых. У Астрахана я здымалася, это быў... Дмитрий Астрахан. Да, называлася «Жывуць такія людзі», я іграла мэра горада Зарэчынска. Ну, там спачатку яны хацелі мужчыну, пасля перарабілі там жанчыну і так далей. А пасля, вось фільм быў апошні, што Александр Мета здымаў, тут Шагал шмат Малевич. каго здымаў у нас у Віцебску. Там, пэўна, увесь тэатр быў Бабка задзейнічаны. павітуха, разумееце, ж такая адказная роля, міленькі мае. Хоць яна там эпізадычная, там нешта шмат чаго пакрэмзілі, парэзалі, але ж усё ж такі, гэта было вельмі хвалююча, было цікава. Былі яшчэ некія тэлесерыялы, я іх нават іх не запомніла, але былі і там галоўныя ролі, а былі некія эпізадычныя. Нават не памятаю, які гэта быў фільм, мяне сустракаюць у Віцебску, а это вы ў «Сватах» здымаліся? Таму што я з адным з акцёраў там з Васильевым здымалася у другім серыяле. Яны некія падобныя ўсе. Я кажу, не, я, гэта не я, кажу, это артыст са мной здымаўся, не я з ім, а ён са мной, кажу, ось, из «Сватоў». Конечно, хочется, каб это правда, некае кіно, можа пачнуць у нас здымаць. У нас такія цудоўныя кінааператары, дарэчы, которые тут працуюць. Олег Чарняк, чаго толькі каштуе. Разумееце, я хочу сказать, і такая таленавітая... І вас таленавітая тут команда. Я наогул, што перабіла, прабач, але хочу, каб не забылася, сказаць пра тое, што якое у нас прыгожае віцебскае тэлебачанне. Якая цудоўная студыя зараз. Але яшчэ можна ўспомніць, а не, конечно, из тэлебачання быў і тэлетэатр, і ствараліся і спектаклі з удзелам артыстаў конкурсаў. А чаму б хаця б невялічкія пастановкі, ну хоць не так часта, раз на год. Ёсць радыёпастаноўкі, а мог бы, да. Вот правда. Вось такая прапанова. Цудоўная прапанова. Могуць жа быць і літаратурна-музычныя нейкія пастаноўкі, і нейкія імпрэзы, і ёсць жа і у вас таленавітыя людзі. Дарэчы, літаратурна-музычныя. Так. Я гляджу, у вас і зборнік вершаў, і тут тэкст песні. А адкуль вы ведаеце, што гэта песня? А я ўжо падглядзеў. Слухайте, а мы перабілі трэцюю якасць. Ой, трэцюю. Як гэта вы, прабач, ну это ж не Я б яшчэ сказаў, ну гэта ўжо падчас рэпетыцыі. Вот мне, так сказаць, такая удача надарылася. Вот у мяне была свая пастаноўка, вот казкі «Ведзьмарка і дыназаўры». І вот я сам прапанаваў увесці Раісу Степановну на ролю вот ведьмарки. И я хочу сказать, что она вельми легкая актриса, вельми легкая, от ей ідзе шмат прапаноў, и что важно, что актриса умеет импровизовать. Вот это, дарэчы, вельми важная якасць для актера, здольнасць да імправізацыі. Но я уже... А режиссеры гэта любяць, каб не все. Я так думаю, что некоторые, не все. я кажу, карабасы-барабасы, трэба вось так, як я сказаў, всё. Акцёрам, актрысам, вось вам падабаецца імправізаваць на сцэне? Ці заўжды ёсць нейкі рыск, што можа... Это, пэўна, самае цікавае. Не, я ведаю, што, ну, я на «ты» уже, да? Конечно. Справа ў тым, што вот я, напрыклад, люблю сапраўды. Мне хочется, чтоб зараз было жывое нараджалася, разумееш? І калі яно ідзе ў рамках таго, што задаў рэжысёр, канешне, выконваючы тую рэжысёрскую галоўную задачу, але ж ты ж бачыш другія вочы, але ты сёння па-іншаму сябе адчуваеш, пражыў некае жыццё сваё. І як трэба перамалоць у тое, што ў цябе на сэрцы, на душы, і там у галаве усялякі чмуры, скажем, і выйсці, і раптам, ну, рабіць настрой людзям. Я хочу, вот, карыстуючыся гэтым момантам, перадаць прывітанне ўсім сябрам, усім прыхільнікам
майго таленту, скажем так. І няхай прыходзяць у тэатр. І, ну, дарэчы, толькі 2 спектаклі ў гэтым месяцы. Это «Ён, яна в акно нябожчык» 27 і 30 беларускія жарты. Больш нічога няма. Таму, калі ласка, прыходзьце, спяшайтесь, я запрашаю. Квитки яшчэ пакуль што ёсць. Конечно, Але конечно. пасля сённяшняга нашай праграмы, я думаю, што ўжо не застанецца нічога. Ну, Все можа, адразу дай рынуцца Бог. ў касу. Ну, і вось, дарэчы, там мне 27-го, ну, у мінулым Было месяцы, ўжо, было гэта ўжо. была творчая сустрэча у Кругліку. Мгм. Вось, і эпіграфам быў мой вершык «Сябе б не страціць, людям не зманіць, застацца б адным словам чалавекам». І таму я хочу сказаць, што мне вельмі важна выйсці на сцэну і адчуваць гледача. І адчуваць, што мяне там нехта любіць, мяне там нехта чакае. Для мяне гэта прынцыпова важна. Калі нехта кажа, глядач там усялякі там тупы, нейкі неразумны прыходзіць, галоўнае, щоб мы там высокае мастацтва зрабілі. Я так не думаю, таму што мы працуем для тых, хто сядзіць у зале. І вельмі важна, хоць адзін чалавек, і я адчуваю, што ідзе цеплыня адтуль, я адчуваю, што мяне там любяць. Все, я ўжо горы пераверну. Разумееш? Вось вас любіць Так. публіка, так? Так. Вы таксама любіце публіку. Вы любіце тэатр. А вось што гэта значыць сапраўды любіць тэатр? Ой, якой складанае. Адным словам, як гэта сказаць? Што гэта значыць? Вот, люблю тэатр і ўсё. Гэта любіць і ненавідзець, і хварэць, і радавацца, і плакаць, і захацець пайсці з яго хутчэй. І таму, Адныя жарсці. Так, шмат чаго. Не, ну разумееш, калі ты іграеш, асабліва, вось, напрыклад, іграць Бернарду, это так з наскоку не возьмеш. Гэта пераварочваецца ўсё тваё, уся твая свядомасць, ўсё, і псіхафізіка, і ўсё. І трэба ж настроіцца на гэты лад. А калі ты раз у паўгода іграеш гэтую Бернарду, разумееце? Альбо раз, можа, і праз год, тут мы 2 актрысы працуем, і так это складана бывае. Але ж кожны раз, калі ты выходзіш на сцэну, разумееш, што тая Бернарда, якая была на пачатку, яна ўжо не тая, яна другая, таму што ты ўжо нейкі багаж другі набраў сабе. І кожны раз ты нешта новае адчыняеш у гэтай ролі ў самім сабе. А там бясконца можна яшчэ працаваць, такі катлаван, у якім... Так яшчэ ўсё наперадзе, а Так. зараз сюжэт. Так, яшчэ Такі адзін. пра тэатр, канешне, пра тэатр Цікава. сюжэт. Раім паглядзець разам з нашымі тэлегледачамі. Раем паглядзець. Раім. Першая прэм'ера коласаўскага тэатра ў 2016 годзе. Меладрама, адрасаваная маладому пакаленню. Это проблема, конечно, молодь потянуть сюда. Но думаю, что мы робим правильный крок, заявляючи саму тему. Им это цікаво. Каштоўнасць драматурга Дыяны Балыка ў тым, што яна адчувае сённяшні дзень, сённяшнія праблемы маладых. Анёл – шакіруючая праўда, пра татальную адзіноту, пра каханне без межаў і неразуменне за кожным вуглом, калі ты не такі, як усе. Ниночка, коли ты хочешь нечего выпросить, лепей ты иди ты в свой покой. Мама, ну. Мне приснился сон. Белый анёл и с шалыми крылами. Белы анёл з чорнымі крыламі пра чуму 20-го стагоддзя. Жыццё з дыягназам ВІЧ без купюр на коласаўскай сцэне паставіў мастацкі кіраўнік тэатра, рэжысёр Валерый Анісенка. Это вельмі сучасная п'еса. І сёння я лічу, што гэта по-руску кажучы, паступак тэатра, з'яўленне гэтай назвы ў рэпертуары. І спадзяюся, што будзе цікавы шлях. П'еса вельмі карысна в этом сэнсе. Калі ўспомніць, што тэатр – это трибуна, это не проста развлекалаўка. Гэтай гісторыі не існавала б, калі б не было людзей. А пакуль яны ёсць, то, напэўна, у адным горадзе жыве маладая жанчына, перапетыя лёсы прывялі яе ў цэнтр прафілактыкі СНІДу. Яе жыццё ператвараецца ў сапраўдны кашмар татальнай адзіноты і неразумення, пакуль яна чакае выніку аналізаў на ВІЧ. Першы станоўчы, другі станоўчы. Дачакацца трэцяга няма сіл, і яна вырашае накласці на сябе рукі. А ў гэты час доктар трымае ў руках бланк з адмоўным вынікам яе аналізу. Але гэта яшчэ не канец гісторыі. Жадаю душу отдать. Упорно хочу вам доскону верить. Хочу несмазанного счастья чакать.
П'есе мноства ўнутраных інтрыг, нечаканых паваротаў, арыгінальных дыялогаў. Сацыяльная значнасць і сур'ёзнасць тэмы не перашкодзілі стварыць твор з захапляльным сюжэтам. Ось такі цалкам сёння тэатральны вечар у нас атрымаўся, і сюжэт, і ўсё падборкі, ўсё пра тэатр. А мы ўсё ж такі звернемся, у Юрыя Геннадьевича ўжо, ну так, я думаю, збольшага да тры якасці мы ўжо назвалі Раісы Сцепановны, можна бясконца, я думаю, яшчэ сядзець і сядзець тут тыдзень як мінімум. Але мы ўсё ж такі звернемся да літаратурна-музычнай кампазіцыі. Вось я гляджу, што гэта зборнік вершаў. Самаробны. Самаробны. Это сяброўка мне, вот так вот Інначка такая, яна мне падарыла, таксама да нейкага дня нараджэння, яна все збірала вершы, кажа, ну што ты ўсё на нейкіх паперках, давай я табе надрукую, давай я табе прыбяру да ладу гэта ўсё. Все руки не доходят, и неколи и Давид Симонович, и Анатолий Николаевич сказали, что пора уже книжку выдавать. Но у меня все не так, часу не было, может, хутка пачнецца. А вось гэта што? Рукапісны такі варыянт, я гляджу, уже стары аркуш такі. Вось гэта самае, можа, і цікавае, што ў мяне ёсць, гэта гісторыя цікавая гэтага верша. Гэта верш «Девонька», верш Яна Баршчэўскага. А як ён да мяне трапіў, гэта Анатолий Николаевич Канапелька. Дарэчы, таксама мой анёл-ахоўнік. І я ведаю, што і вы в яму навучаліся, так, і шмат хто, у каго не спросить, кажу, это мой Анатолий Николаевич. Кажу, чаму твой, і мой, і мой, это наш. Разумееш, светлый чалавек, светлая яму памяць, таму што першы чалавек, который прыйшоў у тэатр за кулісы, я ў масоўцы нейкай бегала, а ён прыйшоў і сказаў, якая таленавітая ты дзяўчына, і о, малайчыначка, адразу, і такія цёплыя словы. І потым, калі прыходзіў у тэатр, я гатоў хадзіць у тэатр хоць па 100 разоў на той спектакль, якім працуе артыстка Грыбоч. Я ведаю, што гэта будзе шчыра і таленавіта. Ну, слухайце, ну, пачуць такія словы. Ад чалавека, які сам шчыры. Это ж натхненне якое, хочацца працаваць далей. І раптам ён мне тэлефануе, былі на розных сустрэчах з ім часта. І быў яшчэ ў нас такі літаратурны музей. Ён як бы будынак ёсць, што там у ім будзе невядома, але быў гэты цікавы літаратурны музей. І ён кажа, табе трэба заўтра прыйсці на сустрэчу творчую і заспяваць песню на твор Яна Баршчэўскага. Я кажу, боже мой, а дзе тую песню ўзяць, і як я заспяваць? Я не ведаю словаў, я не ведаю... Ён, ось, зайдзі ў бібліятэку, там мне ўжо ўсё перапісалі, значыць, і ўсё. А я кажу, а якая мелодыя? Ай, ты таленавітая дзяўчына, ты заспяваеш сама. І там будзе пасол з Польшчы. Я кажу, господи, боже мой, як же не позориться, што ж там спяваць? Адказны момант. І нешта нарадзілася. Я паспрабую успомніць, бо ж давно не спявала. Паспрабую. Ах, чым жа твоя девонька, головка занята, ці ж табе не напрыкрылася чужая хата, на каго ты спавяраеш, сваё сэрца давяраеш, не будзе тут пуці. Прывучыла ты двух хлопцаў, як рыбак у сеці, яны ж да цябе і ўдзень, і ўночы рады прыляцеці, і ты к ім лятаеш, панскі двор пабуджаеш на вялікі смех. Прывучыла лоўчага, ён жа і дуда. Прывучыла лоўчага, ён жа і купец. І дудар быў некалі, і рускі пявец. А купец ды дудар, невялікі гаспадар, будешь без хлеба. Полюбила садовника, полюбила, і гэты не ў путь, дык ён жа служка гаспадарскі, асцярожна будь, мадамай табе не быць. Мне здаецца, мы зараз побачым нават канцэрт.
петь, ведь ты ж не умеешь. Ажно расхвалявацца, закашляцца. Не хвалюйся, гэта не пра А цябе. дазвольце пытанне. Вось Так. для гэтай песні вам патрэбна была мелодыя, так? Так, я і сама придумала. А у вас няма музычнай адукацыі? Няма ніякай музычнай адукацыі. Ну, і вось так атрымалася? Бродвей так сгубил отрывалось. такую актрису. да. Это импровизация такая, разумеешь? Раиса Степановна, вот сколько я с вами сустракаюся, да, у вас завжди такі бадьори, такий настрой і стільки енергії, яка виплескується Куди дівати? просто за межі помешкання, де ви знаходитеся, да? Як ось заховати такий настрой? І головне, Ой, Як гэтым Як- настроем не спужаць людзей, так? не спужать. О, бачиш, що робиться? Ну, розумієте? це Іван. Ой, Іван, Як- але ж, і як- що, ви сполохалися вже тут? як Що ділитися всі? Глянь, гэтим закашлявся Юрась, я навела некую на хлопців. Я некую хвалююся таку пра тэлегледачоў, зляпку. таму што мы іх не бачым і не ведаем, што адбываецца па Ні, той бок ти экрана. телеглядачі, хто ходить на спектаклі, і мої сябри особливо вони мене ведають, тому що, бачиш, навіть є пікнік там на обочині, як кажуть, така в нас фотографія є. Все живі люди, всі Гэта, ходять на разумееце, што гэта Дзвіна, затока Дзвіны, і там мае сябры Рудасы, дарэчы, Вольга і Віктор, муж і жонка, і там Евгенія Івановна, яна таксама і матэматык вялікі, і мастачка Кулікова. І Алеся нас фотаграфавала, дарэчы, вось так на рэчцы, калі мы там нешта святкавалі. А яшчэ былі такія моманты, калі вось на гэтай затоцы мы святкавалі 8 сакавіка, і ведаеце, што там было? Там былі льдзіны адна на адной, таўшчэзныя. І я, як пінгвін, на этой льдзіне. І Алеся недзе ўкінула ў інтэрнэт, і хлопцы болгары, рэжысёры кажуць, а дзе это ваша мама ўжо? Дзе ўжо яна на крайнім севере ці што? А яна кажа, дарэчы, яна на Дзвіне святкуе 8 сакавіка з сябрамі. Разумееце, так што ніхто не спалохаецца, той, хто ведае мяне. Ну, але бываюць і моманты, калі, Рукі як кажу, ты апускаюцца. энергію аддаеш, і не заўсёды яна табе вяртаецца. Звароты няма, да? Бывае такое, калі нехта падвампірыць цябе, і тады надыходзіць нейкі такі чумур, і думаеш, боже мой, дзе сілы ўзяць, як заставіць сябе радавацца жыццю. Бываюць, надыходзяць такія моманты. Балюча дзеці могуць сябе пакрыўдзіць нейкім словам ці нейкім яшчэ там. Ну, што пра гэта казаць? Не хочацца пра сумнае, не хочацца. Таму што наша прафесія ўсё ж такі аддаваць энергію, разумееш? І А вось вы сваю энергію ў тэатры аддаеце маладым акцёрам? Можна сказаць, што яны падпітваюцца ад вас? ну, знаеце што, я хочу сказаць, там шмат таленавітай моладзі, але я не беру на сябе такую, як кажуць, місію, каб іх навучаць. Ці павучаць, вось так рабіце, вось ведаеце, я такая, павучыцеся мяне. Нават яны дазваляюць сабе нейкія завагі рабіць і заўсёды, ну, часам бывае і не зусім у правільнай форме, як я лічу. Але я гэта праглынаю і з гумарам і самаіроніяй да гэтага адношуся, разумееш, што? Бо, як мае настаўнікі казалі, навучыць нікога нічому нельга, а навучыцца чалавек можа ўсяму. Так казала і Быстрыцкая нам, так і я паўтараю. І я, калі прыйшла ў тэатр, калі тут працавалі і Цішачкін, і Буракоў, і народны Куляшоў, і Сяўко, і Галіна Маркіна, і, боже мой, шэраг такіх майстроў. Яны не павучалі, разумееш? Яны сваімі працамі, сваім адносінам проста да жыцця неяк давалі табе стымул, і ты разумеў, што трэба трымаць марку, што ты коласаўка, што ты прыйшла, і гэтыя людзі ўжо ў энцыклапедыі, разумееш, а ты на іх вучыўся. Ніжэй планачку нельга апускаць, да, апускаць планачку, толькі па-першае. ўверх. А па-другое, што, вот я кажу, той жа Матусевіч, ён прыняў з любоўю. І ніякага не было такого, што ну ты глядзі, дзеўка, там, ты неправільна сябе вядзеш, ці трэба так працаваць, ці нешта такое там. І я так лічу, што ну, не трэба браць на сабе такую вялікую місію. Там некага там вельмі Ну, павучаць. Раіса Степановна, напрыканцы такой нашай Так, размовы да сустрэчы. Вось ўсё ж такі, ну такое, можа і банальнае пытанне для акцёра, якая яшчэ роля, якую б хацелася б сыграць? Ай, заўсёды пра гэта гаварыць, знаеш, сумна, і можа не трэба. Чаму? Таму што ўжо нешта Добра, на адышло, от сённяшні Гамлета хацела сыграць. Хаця, можа, у якой трактоўцы яшчэ і можа. Гамлета. А то ж ты думаеш. Вас ужылі знову. Ну, дык Бернарда амаль такая, ну, іншая, але ж таксама валявы такі характар. Там камісар в аптымістычнай трагедыі там хацела сыграць, такія, знаеш, ролі. А яшчэ хочацца нешта такое, каб нечаканае для сябе.
каб, я кажуць, і клоун, там, бач, я некалі і клоунам там магу быць, і ўсё. Каб нешта там, вось там у сяброў на свяце, дарэчы, бачыш, і магу быць і клоунам. І нешта такое, каб, можа, там было і песні, і некія танцы, і некая, можа, і іронія, і, можа, некі, разумееш, можа, і сум, які ціхі сум такі. А можа, наогул нешта такое арыстакратычнае і невядомае для самой сябе, што мама дарагая. Яшчэ ўсё наперадзе. Ну, так я ведаю, дзе ж взяць такіх рэжысёраў, бояцца. Дазвольце я тады... Калі вам страшно, дык рэжысёрам уявіце сабе. Страшно. Ну, яны людзі смелыя, гэта іх прафесія. А вось я запытаюся ў Юрыя Геннадзевіча. Як вы лічыце, у якой ролі вам бы хацелася пабачыць Раісу, якую яна яшчэ не іграла? О, боже мой. Ну, я б хацеў убачыць яе ўсё-такі у класічнай п'есе. Ну, может быть, у, скажем так, пастаноўцы Астроўскага. А гэта там шмат маіх роляў таксама. А потым, а чаму Брэхта матуху на кураж таксама могла б Разгром Степановна. Вот такой, может быть, некой масштабной такой роли. Я думаю, что уже и доросла до такого материала Разгром Степановна, я думаю, что... Да, медею, магчыма, якую-небудзь у якіх Я думаю, што ўсё гэта будзе, ўсё яшчэ наперадзе. Ну, канешне, будзем шукаць з перламутровым волкам. І дазвольце, мы вас ўсё ж такі павішуем. Вось тыя самыя кветкі. Вось як прыемна. Мы ж не можам, калі я попрошу нашага народзіны ў такога таленавітага чалавека і Раіса Степановна, мы вам жадаем добрых гледачоў, які б з вамі вось дзяліліся гэтай энергіяй, да, і аддавалі вам цеплыню і дабрыню, якую вы дораце ім таксама. І, канешне ж, новых роляў. Дзякуй Богу. І каб вашай сям'і ўсё было добра, каб дзевачка... Але хочацца яшчэ, бачыш, пра адзін момант сказаць, што вось на гэтым фотаздымку яшчэ, і я працую на Белтизе, гэта элект, там, дзе людзі з, дрэнны зрок, там, ці што там, інваліды па зроку. І шмат гадоў таксама там працую, таксама шмат таленавітых людзей. Гэта, дарэчы, была казачка ў мінулым годзе, Марозка мы паставілі. Вось. Так што шмат такіх з'яўленняў. Раіса Степановна, калі ласка, вам кветкі. Господи, дзе? На гэтым усялякія дарылі, а такіх не было. Дзякуй вам. Мы з вами развітваемся з Раісай Степановнай, мы яшчэ не развітваемся, бо яшчэ канцэртны нумар напрыканцы нашай праграмы. А зараз Александр Каренман. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Мы писали, наши видеокамеры устали. Друзья мои, эту поговорку мы обычно применяем в конце нашей рубрики, а сейчас все с точностью да наоборот. Мы не устали, мы готовы работать, камеры заряжены, операторы наряжены, все хорошо. Меня зовут Саша Каренман, это рубрика «Игра «Попади в телек». Поехали. Только что этот молодой человек проходил мимо, разговаривал по телефону и говорит: все, хватит, меня снимают на телевидении. Положил и подошел к нам. Как вас зовут? Артем. Артем, очень приятно, меня зовут Александр. Артем, ну вы спортфильм, вы ученик школы какой-то? У нас была Спортландия на Площади Победы. Мы заняли первое место. Вы молодцы. В чем? В Спортландии? Да. Что нужно было делать? Есть снег, убирать снег, избавляться от снега? Что нужно было делать? На коньках катались, там соревнование было. Там залита коробка? Да. А кто заливал коробку? Не знаю. Кто в школе? В какой школе ты говоришь? В 4-й. В 4-й школе заливает. Кто? Физрук? Да. Трудовик? У нас физрук Артем Анатольевич. Он заливает? Да. Коробки? Да. Ладно, сегодня ты попадаешь в телек, ты можешь передать привет всем своим друзьям, но для этого, смотри, небольшая задача, еще в одну небольшую спартакиаду поиграть, поучаствовать. Все элементарно. Тарам-пам-пам-пам. Молодец. Ты можешь зачитать рэпчик, спеть песню, я не знаю, огласить свой телефонный номер, сказать: девчонки города Витебска, звоните, я здесь стою, вас жду. Все, что хочешь. Можешь просто передать привет родным и близким. Передаю привет маме, бабушке и сестре. С наступающим днем рождения. Передаю сестре, завтра ей 7 лет будет. Ого! Да. Передаю привет Тане. Она сейчас в Минске, ну а я в Витебске, так получилось. Передаю всем своим друзьям привет, которые меня поддерживают и в футболе. Сейчас у нас высшая лига, поедем в Минск играть. Всем привет.
Выходит утром на балкон и сразу в телек попадает. Конечно, это все-таки гон, такого в жизни не бывает. Ты в Марко-Сити приходи и к Каренману подойди ты, и прямо в телек попади, ну а потом иди ты. Вот меня всегда удивляет, что делают такие красивые девушки в торговом центре. В торговом центре находится очень много всяких развлекательных штук. Здесь можно познакомиться с многими интересными людьми, а также сходить перекусить с моим другом, например, который сам не захотел сниматься, а сейчас стыдливо улыбается. Ну вот вы говорите, извините, что я вас перебил, всякие развлекательные штуки. Вот что для вас является развлекательной штукой, скажите, пожалуйста? Как вас зовут? Давайте вернемся. Меня зовут Валерия. Что для... Вы из Витебска? Да, я из Витебска. Что является развлечением для витебской Валерии? Ну, конечно, клубов тут нет, но, например, есть тот же самый фудкорт, в который можно сходить и вкусно. То есть поесть? Ну, хотя бы. То есть развлечение для вас — это покушать? В Марко-Сити, например, из развлечений, что тут может быть... Вообще, давайте отбросим Марко-Сити, возьмем эту огромную пирамиду и отбросим ее. Вы, Валерия, прекрасная девушка из города Витебска. Вот он, да, ваш друг, решил все-таки выйти из френд-зоны, да? Вот он уже снимает даже на телефон. Куда тебя можно пригласить на свидание? Например, в какое-нибудь антикафе. Антикафе. Это где все очень плохо? Анти — это обычно негатив. Антикафе — это не кафе, да? То есть это где нельзя ничего покушать и отдохнуть. Нет, вы, наверное, просто неправильно понимаете дефиницию антикафе. Там всякие печеньки, развлечения. Я на самом деле не знаю, что такое антикафе. Просто я даже не знаю, что такое дефиниция. Дефиниция – это обозначение слова. Я понял. Просто филолог. Вы филолог, Валерия, вы учитесь в ВГУ. Конечно. На филологическом. Какой курс? Да, 5-й. 5-й курс! 5-й курс. Вы не замужем? Нет. Как вам это удается? Как вас еще не увели? Я очень стараюсь, но как бы пока еще... Вы стараетесь, чтобы вас не увели? Ну, а как вообще бороться с парнями, которые вот надоедают постоянно вот эти смс-ки, звонки, наверное, ВКонтакте, все, мои сообщения, там 17 тысяч неотвеченных сообщений, Вы, да? например, одеваете кольцо на безымянный палец, да? Да. Которое в Европе называют... Кольцом на безымянном пальце, да? Нет, не кольцом на безымянном пальце, неважно. Вот я одеваю кольца на все пальцы, поэтому Да. меня никто не цепляет. То есть девушка должна быть как Олимпиада, много колец. Да. А вот скажите, можно по количеству колец узнать возраст девушки? Ну вот как пенек, знаете? Нет, мне не 10 лет. Мы для вас открываем новую дорогу в сторону шоу-бизнеса. Ваша задача вот отсюда зарядить гол вот в эти ворота. Я в вас верю. Готов. Ничего себе, в девяточку заложили, давайте пятерку, вы молодец. Пожалуйста. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Если, конечно же, я попаду в какой-нибудь эфир, я бы хотела передать привет вот этому вот стеснительному парню, который так ходит сейчас мимо. Вот. Денис Сергеевич, спасибо, что затащил меня на такое чудесное мероприятие. Я бы сама в жизни, наверное, вряд ли бы пришла сюда. И хотела бы также передать привет Виктории Рассейкиной, которая сейчас в Минске. Она на меня немного обижена, в общем, если что, извини. Но вообще извиняться должна ты. Вот. А также всех с наступившими праздниками. Всего вам хорошего в новом году. Ну, там, как обычно, удачи, счастья, любви, здоровья. Если бы я был матросом, то у меня изначально не было вопросов. Но я и не матрос, и вопросы тоже уже закончились. Потому что рубрика наша подошла к концу. Меня зовут Саша Каренман. С вами прощаюсь до следующего эфира. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ведаеш, Сяржук, я заўсёды думаў, што Александр Каренман гэта самы вясёлы чалавек у горадзе. А вось пасля сённяшняй перадачы мне здаецца, што ў нас увесь горад не сумны. Сумны. Так, шановныя сябры, мы зычым, як заўжды, вам шчасця, здароўя, кахання, а для вас музычны падарунак ад Раісы Грыбовіч. І песня гэтая, і словы, і музыка, ўсё Раісы Сцяпановны. Пабачымся заўтра пакуль. Сердце укололо твою льдинкой, и теперь не слышишь ты меня. Я брожу с тобою невидимкой темной ночи среди бела дня. Нарядила землю всю невестой матушка-красавица зима. Я брожу одна
совсем не к месту. Без тебя боюсь сойти с ума. Я без теплых рук снежинкой таю, замерзаю я без губ твоих. Только все по-прежнему мечтаю я построить замок для двоих. Нарядила землю всю невестой матушка-красавица зима. Я брожу одна, совсем не к месту, без тебя боюсь сойти с ума. Все в душе по-прежнему надеюсь, лед растопит нежная весна. У чужих каминов чаще греюсь. Господи, не дай сойти с ума. Господи, не дай, Господи, не дай, Господи, не дай сойти с ума.